Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем горад Гродна. Гэты горад слаўны багатай гісторыяй, архітэктурай, культурным жыццём. Хрысціянскую спадчыну горада ўдалося захаваць і памножыць шмат у чым дзякуючы старанням гараджан. Кафедральны касцёл святога Францішка Ксаверыя інакш называюць фарным ці парафіяльным. Пра яго мінулае і сучаснасць мы паговорым сёння ў праграме. Фарным кафедральны сабор святога Францыска Ксаверыя неафіцыйна называюць прыхаджане і святары. Так ужо павялося. Раней гэта быў адзіны парафіяльны касцёл у Гродні, а парафіяльны значыцца фарны. Астатнія храмы былі манастырскімі. І хоць праз стагоддзі ўсе касцёлы горада даступныя парафіянам у роўнай ступені, храм Францыска Ксаверыя так і захаваў за сабой звыклую мясцовым жыхарам назву «Гарадзенская фара». Размешчаны ў гістарычным цэнтры горада, будынак кафедральнага касцёла святога Францішка Ксаверыя з'яўляецца адным з сімвалаў горада. Прымае ў сваіх сценах парафіян касцёл вось ужо 350 гадоў. Гэта адна з 3 каталіцкіх святынь Беларусі, якая мае статус малой базылікі. Будаўніцтва велічнага касцёла ў Гродна было марай польскага караля Стэфана Баторыя. Пры жыцці ён планаваў запрасіць у горад езуітаў і дапамагаць ордэну ў яго дзейнасці. А займаліся езуіты асветай, адукацыяй. Польскі кароль жадаў заснаваць тут школу, узвесці каменны храм і манастыр. Галоўнай мэтай езуітаў было гэта адукацыя. Гэта аснаванне школ. Езуіты да гэтай часу, пакуль прыехалі ў Гродна, яны таксама ўжо былі ў Пінску, ўжо былі ў Полацку, яны былі таксама ўжо ў Несвежы. То есть езуітаў галоўная задача заўсёды каралі запрашалі для того, каб яны паднялі ўзровень адукацыі. Пагэтаму яны займаліся больш за ўсё адукацыйнай дзейнасцю. Гэта яны былі школы, адукавалі школы былі бясплатныя, хто мог працягваць далей навуку, далей ішоў, хто толькі пачаткова вучыўся, іх свае былі борсы. То есть гэта такі закон, так называюць інтэлігентны манашскі закон. Гісторыю касцёла святога Францішка Ксаверыя ў Гродна трэба адлічваць з 1584 года, калі кароль Стэфан Баторый утварыў фундацыю і выслаў у Варшаву да правінцыяла езуітаў ліст з запрашэннем прыехаць у гэты горад і вызначыць месца для будучай сядзібы. Але, на жаль, Стэфан Баторый так і не дачакаўся гэтага моманту. У горад Гродна езуіты прыбылі праз 40 гадоў пасля смерці караля. У 1622 годзе ў горад Гродна прыбылі айцы-езуіты, якія былі таксама яшчэ раней запрошаныя каралём польскім Стэфанам Баторыем, каб яны прыбылі сюды ў Гродна і распачалі сваю дзейнасць і навучальную, і душпастырскую. Але яны прыбылі трошкі пазней, ужо практычна 40 год пасля смерці караля Стэфана Баторыя, і распачалі сваю дзейнасць, перш за ўсё душпастырскую і навучальную, і павінны былі пабудаваць мураваны касцёл. Для гэтай мэты была адведзена тэрыторыя спецыяльная. На гэтай тэрыторыі павінны былі пабудаваць фарны касцёл езуіцкі і таксама свой кляштар альбо каледж езуіцкі. Не маглі распачаць сваю будову, таму што былі войны, горад рабавалі, горад палілі, вельмі былі вялікія труднасці. Спатрэбілася 5 гадоў, каб толькі ўзвесці падмурак. Кажуць, глеба на месцы ўзвядзення храма была неспрыяльная. Для будаўніцтва выкарыстоўваліся велізарныя валуны, гліна, пясок. Аб цэменце ў той час не магло быць і гаворкі. І ў 1700 годзе ўжо была праведзена першая служба ў сценах новай святыні. У 1705 годзе храм яшчэ не быў цалкам скончаны. Адсутнічалі купалы, і ўнутры ён быў зусім пусты.
Працы пасля першай службы працягваліся яшчэ цэлых 5 гадоў. Аднак у дзень асвятлення храма ў гародні прысутнічаў імператар Пётр I і кароль Польшы Аўгуст II. Кажуць, езуіты спецыяльна прымеркавалі асвятленне касцёла да прыезду важных гасцей. Пасля ўрачыстасцяў храм пачаў абрастаць убраннем. Ужо неўзабаве яго назавуць адным з найпрыгажэйшых і самых багатых ва ўсходняй Еўропе. На працягу пазасталых гадоў ён набіраў сваё убранства. Паяўляліся алтары бакавыя, ўсіх аж 13 алтароў. І толькі адзін мураваны алтар Маці Божай Кангрэгацкай, а ўсе пазасталыя алтары, яны зробленыя з дрэва. І менавіта самая большую увагу нашу прыцягвае гэта галоўны алтар. Работа Йоханнеса Шмідта у 1736-37 годзе ён яго зрабіў, гэты алтар. І такім чынам працягвалася душпастарская праца езуітаў аж да 1773 года. У 1709 годзе былі замоўлены 4 алтары ў Кёнігсбергу. Не ўсе гатовыя алтары падышлі па памеры, і іх даводзілася даточваць мясцовым майстрам. Як выглядалі тыя першыя алтары касцёла, сёння застаецца толькі здагадвацца. Да нашых дзён касцёл дайшоў у трошкі змененым выглядзе. Першапачатковы выгляд касцёла можна ўявіць паводле карціны, якая знаходзіцца ў святыні сёння. Касцёл арыентаваны алтаром на ўсход, галоўным фасадам павернуты да плошчы. Вышыня касцёла складае прыблізна 50 метраў, робячы яго дамінантай рэгіёну. Фарны ў самым цэнтры горада – гэта як Эйфелева башня ў Парыжы, прыкметная адусюль. Не лішнім будзе заўважыць, што раней вежы былі цалкам адкрытыя, а ў цяперашні момант прыкрытыя аканіцамі, якія аберагаюць іх ад залевы і ветру. Спачатку асноўны фасад быў даволі нескладаным. Дзве яго вежы былі пазбаўленыя пластыкі, уласцівай развітому барока. У цяперашні час фасад уяўляе сабой трох'ярусную кампазіцыю з 2 вежамі-званіцамі, якія ўзвышаюцца па баках. Фасад насычаны ордерам, немало тут цяжкіх профіляў, арачных і прамавугольных нішаў і праёмаў. Вежы вельмі ажурныя, з ярка выяўленымі сілуэтамі. Ва ўнутраным строі шырока ўжываліся сродкі архітэктурнай пластыкі, статуі і жывапіс. Вярнуць святыні першапачатковы выгляд цалкам не ўдалося. Аднак у ходзе работы рэстаўратары адкрывалі для сябе ўсё новыя і новыя таямніцы, якія захоўваюцца ў касцёле. Па-першае, 13 алтароў. Яны ўсе былі пазалочаныя. Храм сёння белы, ён не быў ніколі белым. Ён быў прыгожы, увесь размаляваны, і былі такія насычаныя фарбы. У алтарнай частцы ўверсе, калі счышчалі пабел, знайшлі сінюю фарбу. Усё было такое пярэстае, насычанае, прыгожае. Усё гэта стварала выгляд найбагацейшага храма. Калі рэстаўравалі калону алтара Маці Божай, майстры знайшлі на досцы імя майстра, напісанае крэйдай, і дату – 1709 год. Значыцца, дакладны ўзрост алтара – 310 гадоў. Галоўны цэнтральны алтар з'явіўся ў храме пазней астатніх. Для яго стварэння ў Гродна быў запрошаны майстар з Еўропы. Это такая, скажем, уникальная конструкция алтара, тому что, чему уникальная, тому что Йоханнес Шмідт зрабіў шмат вельмі алтароў і ў Польшы, і ў Прусіі, і шмат дзе ён рабіў гэтыя алтары, але нема такого алтара больш нідзе ў свеце такого маштаба. Разам з ім працавала 6 памочнікаў і 1 вучань. Вяліся працы ў 1736 годзе. Гэтыя звесткі атрыманы з дагавору, што захаваўся. У ім былі прапісаны і кошт працы майстра, і тэрміны выканання работ,
і нават колькасць ежы і віна належных мастакам у працэсе працы. На працягу многіх гадоў, дзесяцігоддзяў менавіта Гродна з'яўлялася тым горадам, у якім праходзілі сеймы Рэчы Паспалітай. А пасяджэнні сеймаў маглі адбывацца ў тым ліку і ў касцёле Францыска Ксаверыя, і там жа маглі адбывацца і адбываліся і набажэнствы. А таму мастацкае вырашэнне, ідэалагічная аснова мастацкай аздобы гэтага храма, яны утрымлівалі вельмі важныя ідэі, якія павінны былі аб'ядноўваць вось гэтую менавіту частку палітычнага жыцця Беларусі і Рэчы Паспалітай. Праграма 13 алтароў, якія ўпрыгожваюць цяпер інтэр'ер гродзенскага езуіцкага касцёла, яна была складзена прадстаўнікамі езуіцкай канфесіі і зацверджана ў Рыме, паколькі яна павінна была ў сабе аб'ядноўваць усе часткі гэтага храма. Безумоўна, цэнтральнае месца ў скульптурным вырашэнні касцёла займае галоўны алтар. Ён уяўляе сабой складанае збудаванне, паколькі ў аснове яго ляжыць архітэктурная частка, а гэта выкладзеныя з цэглы і атынкаваныя асобныя элементы. І, канешне, гэта скульптура, якая лагічна ўпісваецца і аб'ядноўваецца вось з гэтай архітэктурнай часткай. Алтар вельмі вялікі. Ён займае больш за 21 метр у вышыню, калі ўлічваць ад узроўню падлогі да вышэйшай кропкі глорыі. Разам з тым алтар вельмі лагічна, канструкцыйна даносіць да гледача, да верніка важнейшую ідэю. Мы павінны разумець, што сам храм ён быў узведзены і аздоблены ў гонар святого Францыска Ксаверыя. І менавіта гэта акалічнасць прывяла да таго, што у цэнтральнай частцы, у першым ярусе алтара знаходзіцца скульптура гэтага святога. А ў другім ярусе, таксама важным і цэнтральным, у нішы яго знаходзіцца выява Хрыста. Такім чынам перад намі паўстае ідэя аб'яднання місіянерскай дзейнасці святога і тых ідэй, тых здзяйсненняў, тых фактаў, якія мы звязываем, безумоўна, з асобай, вобразам Хрыста. Разам з тым у аздобе алтара прысутнічаюць выявы і святых апосталаў, патронаў горада, касцёла, а таксама тых фундатараў, якія ахвяравалі грошы на ўзвядзенне гэтага храма і на яго аздобу. Алтар, гісторыя яго ўзвядзення і аздобы адносіцца да 1736 года, калі, адпаведна дакументам, мы можам меркаваць, што быў заключаны кантракт з скульптарам, які паходзіў і працаваў у горадзе Рэшэлі. Гэта Ольштынскае ваяводства цяперашняй Польшчы. Там Ян Шмід меў майстэрню, памочнікаў, майстроў, якія і пачалі займацца менавіта гэтым алтаром, скульптурай гэтага алтара. Але разам з тым скульптура была выканана і яшчэ ў некалькіх месцах. Гэта Крулявец, цяперашні Каўнас, гэта Вільня, гэта Гродна і, канешне, гэта Рэшаль. Вось гэтыя гарады, Польшча, цяперашняя Літва, цяперашняя Беларусь, яны быццам бы аб'ядналіся ў сваіх паімкненнях у мастацкім вобразным вырашэнні гэтага алтара. Алтар складаецца з двух галоўных ярусаў і верхняга пояса, які уключае таксама і глорыю. Гэта, перш за ўсё, акно, вялікае акно круглай формы, цераз якое ліецца сонечнае святло, дзённае святло. І вось ідэя гэтага менавіта святла, якое паступае цераз акно, у глорыі, у гэтым велічанні усёй акалічнасці, усіх
галоўных пытанняў, праблем, звязаных з каталіцкай канфесіяй, яна быццам бы аб'ядноўваецца і паўстае перад гледачом, перад вернікамі. Калі мы з вами аглядзім скульптурныя алтарныя кампазіцыі беларускіх храмаў, а гэта Пінск, гэта Шчучын, гэта Міхалішкі, гэта той жа Гродна, ды і іншыя таксама вялікія і маленькія гарады, кляштары, то мы, на жаль, можам знайсці толькі адзінкі такіх вялікіх комплексаў, які захаваўся і дайшоў да нашых дзён менавіта ў Гродні. Касцёл святого Францыска Ксаверыя такім чынам уяўляе сабой выбітны помнік, помнік сакральнага мастацтва і помнік мастацтва Беларусі 17-18 стагоддзяў. На третьем паверсе знаходзіцца найбольш скульптур. Іх знаходзіцца аж 24. 20 анёлкаў і 4 жанчыны. І як мы бачым, што без жанчын нікуды. Правда, нават на алтары яны там ёсць, прысутнічаюць. Гэтыя 4 дзяўчыны, яны сабой прадстаўляюць 4 кантынента свету. Афрыка, Амерыка, Азія і Еўропа. Чаму менавіта Францыск Ксаверый стаў патронам касцёла? Гэта пытанне ніколі не ўзнікала ў вернікаў минулых стагоддзяў. Францыск Ксаверый – хрысціянскі місіянер і заснавальнік таварыства Езуса ордэна езуітаў. Ён выканаў велізарную працу па распаўсюджванні хрысціянства ў краінах Азіі. Хто ён такі быў? Гэта быў адзін з аснавацеляй ордэна езуітаў. Поэтому ён быў вельмі вялікая асоба. Ён быў у сваім жыцці на місіях у Індыі. І настолькі быў моцна веруючы, настолькі ён тварыў рознага роду цуды, што у дзень ён хрысціў па 2000 людзей там у Індыі. Ён калісьці напісаў пісьмо такое ў Рым, у Ватыкан, што я хочу, каб сюды больш прыехала місіянераў, таму што я адзін не даю рады, што мне дзеці індзейскія не даюць адпачыць, пака я іх не навучу хаця маленькай малітвы. Вы там сядзіце ў Рыме на учебных заведениях, преподаеце там, рассуждаеце о жизни, а тут трэба працаваць. І ён такім чынам заклікаў. Гэта значыць то, што ён быў цалкам адданы місіянерскай дзейнасці. Ён таксама хацеў хрысціянства занесці ў Кітай, але не успеў. Ён вельмі памёр маладым і поэтому быў улюбёны праз езуітаў, яго праслаўлялі, яго любілі і ў чэсць яго назвалі гэты касцёл. У 1773 годзе пасля скасавання ордэна езуітаў яго будынкі перайшлі ў распараджэнне адукацыйнай камісіі. У 1782 годзе парафіяльныя набажэнствы Сфары Вітаўта, якую моцна пашкодзіў пажар, перанеслі ў касцёл святога Францішка Ксаверыя. З таго часу ён стаў парафіяльным і яго пачалі называць фарным. У савецкі час касцёл заўжды знаходзіўся пад пагрозай зносу. Татальная барацьба з рэлігіяй, як вядома, суправаджалася знішчэннямі хрысціянскіх каштоўнасцяў. І фарны таксама трапіў у гэты чорны спіс. Аднак, даведаўшыся пра запланаваны выбух, прыхаджане шмат дзён трымалі тут аблогу, суткамі напралёт не пакідалі будынак і адстаялі сваю фару. Ён функцыянаваў так, як парафіяльны касцёл. Гэта значыць то, што былі службы свае для парафіян. Парафія ўсё Гродна збіраліся сюды, маліліся ў гэтым касцёле. І так працягвалася до 1960 года. 25 сакавіка гэты касцёл быў афіцыяльна зачынены. Зачынены ў тым сэнсе, што было забаронена святару, ксяндзу, настаяцелю праводзіць тут службу. У 1960-1988 годах касцёл не дзейнічаў.
Апекаваліся святыняй вернікі. Толькі ў 1987 годзе гарадскія ўлады дазволілі 5 разоў на год праводзіць у касцёле імшу. У 1988 годзе намаганнямі ксяндза Тадэвуша Кандрусевіча, сённяшняга мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, было адноўлена рэлігійнае жыццё парафіі. Многие паломники приезжают в костел, каб помолиться ля чудотворной иконы. У храме знаходится копия образа Маці Божай Снежнай з базілікі Марыя Маджоры ў Рыме. Яна нашмат старэйшая за касцёл, і прывезлі сюды яе дамініканцы. Тут яе называюць Маці Божай Кангрэгацкай. Цуды, якія яна дарыла парафіянам 400 годдзі таму, адбываюцца з вернікамі і сёння. Калісьці правінцыял дамініканаў, канкрэтна у якім годзе невядома, быў у Рыме і з Рыма прывёз копію Маці Божай Снежнай. Ён яе падарыў, спрэзентаваў для Станіслава Альберта Радзівіла. Потым яна зноў з рукі ў рукі пераходзіла. Она напісана на такой меднай таблічцы. І 3 жніўня 1664 года гэта ікона, вельмі такі урачысты спосаб працэсіі урачыстай, вялікай такой, было штосьці каля 3000 чалавек, была ўнесена ў горад Гродна. Тады гэтага касцёла, сённяшняга фарнага, яшчэ не было. Быў тады касцёл, побач стаяў святых апостолаў Петра і Паўла, драўляны. І для гэтай іконы быў спецыяльна зроблены алтар драўляны таксама. І калі пабудавалі гэты касцёл, езуіты яго перанеслі, спецыяльную часовню, капліцу зрабілі для гэтай іконы і таксама пабудавалі новы алтар у форме фасады рымскай базілікі. Вежавы гадзіннік фарнага касцёла адзін з самых старажытных гадзіннікаў, што захаваліся і функцыянуюць на прасторы былога Савецкага Саюза. Доўгі час лічылася, што ён выраблены ў 17 стагоддзі. Хоць не так даўно пры дбайным абследаванні гісторыкі ўстанавілі, што гарадскі гадзіннік у Гродна істотна старэйшы за гадзіннік у Празе, які раней прызнаваўся найстарэйшым. Лічылася, што механізм гадзінніка зроблены ў канцы 15 стагоддзя. Але справа ў тым, што першая згадка пра вежавы гадзіннік зафіксавана ў актах аб гродзенскіх прывілеях за 1496 год. Цікава, што ў 19-м пачатку 20-го стагоддзя гадзіннік афіцыйна лічыўся ратушным. Падчас вайны нямецкія войскі павезлі старажытныя гадзіннікавыя званы ў Нямецчыну. Пазней польскія ўлады прынялі рашэнне памяняць дапатопны механізм на прагрэсіўны, аднак не паспелі. І што за унікальнасць гэтага гадзінніка у тым, што ён адзіны ў Еўропе гэтага веку і што функцыянуе па сённяшні дзень. Такі самы механізм гадзінніка ёсць у Англіі, але ён стаіць ужо ў музеі. Ён не функцыянуе. А наш гадзіннік б'е, адбівае наш час па сённяшні дзень. Сёння службы ў касцёле праводзяць на польскай, літоўскай, рускай і беларускай мовах. Так, яны зразумелыя і даступныя кожнаму. Шмат хто з жыхароў Гродна, выхадцы з Польшы, Літвы, службы народнай мове дазваляюць ім захоўваць свае традыцыі. Кожная служба суправаджаецца арганнай музыкай. Інструменту тут 80 гадоў. Перавезлі яго сюды з фары Вітаўта, падарваны ў Гродна ў 60-х. Нягледзячы на ўсе складанасці, арган атрымалася вярнуць да жыцця. Кожны дзень касцёл наведваюць сотні вернікаў. Тут ёсць і нядзельная школа. У гэтым годзе 138 дзетак прымалі сваю першую камунію. Ва ўсю моц працягваецца рэстаўрацыя храма.
Калі будзеце ў Гродна, абавязкова наведаеце фарны касцёл, які знаходзіцца ў цэнтры горада, які з'яўляецца тварам горада, які запрашае сваёй магутнасцю і натхняе сваёй прыгажосцю. Няхай кожны з нас адкрые сваю дарогу да святыні. Да новых сустрэч!